Раз, раз. О! Штосьці не то адбылося. Так, тады пачну зноў. Эй! Я вярнуўся, пачынаем стрымы. Дубль другі. Так кажучы. Вось, пра што я казаў? Я казаў пра тое, што ўжо жнівень пачаўся, апошні месяц лета. Вось. Нармальна лета гэта прайшло. Добра. Вось і адпачынак, з адпачынка вярнуўся. А пасля адпачынку, здаецца, ну, гэта не жарт. Трэба яшчэ адпачынак браць, бо цяжка. Даволі цяжка, таму што я нават у пампоўню не магу хадзіць, бо, ну, лянота, зусім лянота. Нічога з гэтым не магу зрабіць. Так, трэба ўспомніць, што там, з чаго пачалі, з чаго скончылі. Так, трэці, здаецца, было. Так, мы захапілі Інданезію, здаецца, у апошні раз. Так, але праверыць трэба. Вось тут якая ў нас сітуацыя адбываецца. Так, Інданезія не захоплена. А тут... Ой, тут увогуле ўсё дрэнна. Таму трэці сейф стейт. Добра. Так, ой, успомніць, што там і як. Прывітанне ўсім, хто завітаў на гэты стрым. Шабатикал, отпуск на год, нічога сабе. Гэта ўжо доўг адбываецца ці як? Шабат, ну, здаецца так. Прышпільна. На год. Ну, да халеры. Ну, я бы адпачынак на год узяў. Так. Было бы... Ну, клёва было бы. Такой, даецца вельмі гучна. Раз. Так, яшчэ трохі. Вось, раз. О, вось так, добра. Так, ну, добра, пачынаем місію. Што она так... О, жонка прыйшла. Ой, нешта я не то раблю. Уже заблытаўся, што і куды рабіць. Так, equipment acquisition. Armor was syndicate has developed. Так, здаецца, нешта злямзіць патрэбіцца. Penetrate enemy complex and acquire the prototype. Ну вось, нешта злямзіць. І ўсіх позабіваць, канешне. Так, по рэсёрчам. Засталіся вочы і мазгі. Ну, канешне, вочы. Ой, ўжо грошай даволі так да халеры. Можна будзе ўжо 4 агентаў поўнасцю узяць і кожнаму даць у рукі по лазеру, і гэта будзе вялікая масакра. Так, но он официально шабатикал называется, происходит тот шаббат как раз. Некоторые компании практикуют. Нічога сабе. Ну, мне здаецца, я ў такую кантору ніколі не наймлюся. Так, а вось даволі танна. Добра, няхай наступныя вочы будуць. Так, тут у нас што? Arms. Здаецца, Arms у мяне ёсць ужо лепшыя. Вось, трэцяя версія. Purchase. І ўсё, засталіся вочы і мозг. Так, гэта мы reload. І таксама reload. І ўсё, у мяне ёсць моц цягаць з сабою даволі цяжкія
цяжкую зброю. Ось. Так, захаваем прагрэс. На выпадак, калі мяне заб'юць і нешта пойдзе не так, як трэба. Пачакаем. Ну і што? Пагналі. Так, а гэта што ў нас? Заходняя Аўстралія. Акцепт. Паляцелі. Так, заадно і... О, гук ёсць. Добра. Так, куды нам трэба? Take weapon. А, пачакайце, што ў нас па агентуры варожай? Тэкс. Вось гэта мне ўзяць трэба, здаецца. Так, і тут што, увогуле агентуры няма? А не, вось, здаецца, хлапчукі бягуць. Так. Гэта да мяне. Наш любоўны вагнямёт. І пачынаем рабіць пекла ворагам. Штосьці мне здаецца, яны з нейкай хреновай... Колькі ж іх тут? Яны з калашамі? Ну, гэта нейкая знявага да мяне. Так. Трэба... Шотган! Так. Здаецца, я ўсіх і забіў на гэтай мапе. Тут што ў нас бачна? Нічога. Нічога. Усё, агентура знішчана. Толькі копаў да халеры. Ну, гэта ўжо не будзе такой нейкай праблемай. Таму пойдзем. Гэта пакуль захаваем. У цябе ж даволі новыя ногі. Чаму ты так ледзьве ходзіш? Так, па сцяне ў мяне ў хаце паўзе велізарны клоп. Пачакайце. Гэты як у нас завецца? Форс-мажорная сітуацыя. Клапа больш няма. А рукі смярдзяць. Нават калі іх памыць. Так. Ідзем далей. Так, а што з гэтага за хуткасць? А, ну вось. Пад допінгам няхай пабегае трошачкі. Так, нешта здаецца, мне патрэбна машына, каб сюды трапіць. І не. А, ну вось так вось. А што мне выкінуць? Хто страляець? Так, ну, шчыт хіба. Бо гэта яшчэ ёсць шчыт. Так, evacuate. Ну, нешта такая. Місія даволі
Несур'ёзная. Ну все, мне здаецца, я тут ужо як паўбог. Мне ніхто нічога не можа зрабіць. І куды вось сюды? Mission complete. Ну, ўсё даволі хутка зараз будзе адбывацца. І калі пашанцуе, то, мабыць, і за гэты стрым усё скончым. Ну, хто ведае, хто ведае. Ацэпт. Добра. Так, захоўваем зноў наш прагрэс. На ўсялякі выпадак. Добра. Ну, будзем захопліваць далей Аўстралію. Ну, што? Так, Assassination. Добра. Мне больш нічога і не патрэбна. Моды. Вочы гатовыя. Вочы, канешне, гатовыя. Мы іх набываем. Хто вы тут здарова? Здарова. А мы тут стрымем аміжачку, як і заўжды. Так, гэта reload. І апошняе вынаходніцтва гэта вось мазгі. На жаль, я у рэальнасці гэта не магу зрабіць, але было даволі добра. Ой, не, вось так, гэтага хопіць. Ацэпт і ўсё наш... красныя вочы, якія? Чырвоныя вочы, ой, красныя. Калі ты білінг. Ось чырвоныя вочы. І мы такі ўжо даволі сур'ёзны тып. Так, канешне, захоўваем прагрэс. І ўсё. Так, ну, здаецца, Аўстралію можна будзе вынесці аднім агентам, а потым ужо прыгажосці дзеля узяць цэлую кодлу гэтых агентаў і выносіць усё астатняе. Так, засталася Афрыка. Так, усходняя. Забыў, як юг будзе. Поўнач, поўдзень. Вось. Амерыка і Паўночная Амерыка. Працягваем. Ацэпт. Заражаны. Паляцелі. Так, Assassinate. Каго? Зноў на машыне. Мне не падабаюць роўні, дзе трэба на машыне быць. Таму што яе могуць знішчыць. Здаецца, гэта... вось і агенцікі. Не-не-не. Я дужэйшы за вас. Вагнямёт. Таму колькі... мяне што, зараз... Не. Ой, як сэрца працуе. Глядзіце, рэгенерацыя якая. Ён яшчэ выбухнуў. Мініган. Не. Усё, больш агентуры не будзе. Сядаю ў машыну і поўзаемся вось сюды. Так, ты там, канешне, можаш яшчэ і круціцца не па тым маршрутам.
Ну, вось гэта што? Вось гэта што было? Як гэта раздражняе, канешне. Што ён робіць? Вось калі правы купляюць, вось так і адбываецца. Едзеш у адзін бок, а ён робіць нешта не тое. Ну паехалі. Всё, дзякуй. Ідзем. О! Гэта... Где? Хто? Я не бачу. Вось. Не магу сказаць, што ён бяжыць. Ён проста ідзе. Так, не, чакай, чакай. Так. Памёр. А можа лепш лазер узяць? Набуду лазер. Сапраўды. Меню зараз за... Так, першае. Так, брыф. Ацепт. Здаецца, мне гэта не патрэбна. Так. Лазер. Ну, які дарагі. Добра. 3 мінігана. Здаецца, аднога вагнямёта хопіць. Сел. Так, і каб прыгожае зрабіць. Вось. І лазер. Вось ён. Набываю. І зараз гэта будзе машына забойства проста. Так, ось зараз захаваем. І ўсе астатнія справы ён будзе рабіць аўтаматычна. Так, адразу лазер бярэм у рукі. Не, гэта не цікава. Так, дзе наша машына? Чамусьці ментоў ён не хоча аўтаматычна забіваць. Вось зараз бярэм лазер. Ну, страляць будзеш. Ты ж гэта аўтаматычна можаш. Упс! Робім тады суісайд. Так, што, клавіатура не працуе? Як гэта так? Не разумею. Клавіатура зламалася. Своечасова, конечно. А, ось. Зараз усё добра. Так, не такая ўжо і цяжкая місія, але нудотная. Так, ідем сюды.
Я не разумею, чому він з лазера автоматично не стріляє. Упс. Я не хотів. Бо, як бачите, патронів для лазера доволі так не шмат. Куди ти поїхав? Знов. Мусора стріляють. Так, виходьмо. Упс. Та задел, блин. Так, где агентура? Чекаємо. Скільки вас тут? Ось бягуть, хлопці. Повольно доволі. Не то, як б я не спішалися. Ну, як це зрозуміти? У мене новий аводши, а стріляє він, конечно, ніяк. Хуйово. Так, сховай зброю. Так, а кого мне там забить? Нічого не зрозумів. А, внутри будинка хтось сидить. Так, копа забили. Упс, ледве машину не знищив. Так, здається, усьо. Хто наступний? А, ні. Все равно живі ще. Усьо. Зрешт. Да куди ти пішов? Так, давай трохи хутенько. Так, схавай, покулька б менти не задяубли. Куди? Сюди? Я нічого не розумію. А, ось воно як. О, mission complete. Видатненько. Як хутко доволі все зараз відбувається. І знову заховуємо. Ой, зараз мозги. Мозги будуть уже готові. Так, я заховав? Заховав. Ну і апошня територія по Австралії. А тут що відбувається? Rebellious? А з ГТ якого такого? Very happy, very happy. Так, мені ось ГТ все не потрібно. Протести ГТ ваші. Подбухторщики. Так. Добре, тут десяточку робимо. Так, хеппі. Просто хеппі. Тоді 20%.
Ну, клікайся ты ўжо. Так, тут не чапаем, тут таксама не чапаем, і здесь не чапаем. Ну, а тут зразумела ўсё. Ай, потым. Пакуль Аўстралія нас цікавіць больш. Ой, не то я зрабіў. Цэпт моды. І дзе мазгі, вось яны. Набываем. Усё, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Ну, такі сабе тэрмінатар сапраўдны. Reload. Reload. Колькі каштуе? 10? Ну, а што зрабіць? Так, захоўваем перад пачаткам місіі. Я ось увогуле не магу зразумець, у якіх сітуацыях лазер пачынае страляць аўтаматычна, а ў якіх не. Што для гэтага трэба рабіць? Ад жадання ці настрою агента, не разумею. Так, ну што пачынае? Ой, брыф не паглядзеў, здаецца, забойства. Нічога новага. Так. Куды? Каго? І гэта зноў на мяне будзе бяжаць арда. І мне яе страляць патрэбіцца. Дзе агентура? Быццам агентуры няма. А стоп, чакайце. Ледзьве жывы. Пакуль я там шукаў, яны ўжо да мяне пакрысе і дайшлі. Ты каго асасінейт? Я не разумею. Вось трэба было брыф чытаць. Вось. Здаецца, зноў кемперская тактыка, і потым mission complete зноў будзе. Так, хаваем зброю, каб менты не запалілі. Так, дзе хто? Так, не. Хто здаецца? Усё, скончылась. Going assassinate. І каго? Місію спачатку пачынаць, каб пачытаць, каго забіваць трэба. Так, зноў. Давай, будзеш ты у нас. Шпацырыць. Шпарка. Ну, дык што? Што адбываецца? Вось. Засталіся хлопцы. З шотганамі. Не, яшчэ жывы. Дрэвы гараць ад мінігана? Вы сур'ёзна? Так што пістол? Пістол, вы сур'ёзна? На майго тэрмінатара толькі пістол?
Так, ну дзе астатні? Так, гэта... А, не, гэта мент быў. Тлустая кропачка. Ці піксель. Не, гэта піксель. Кропачкай гэта не назовеш. Так, вось, а што у нас тут, я бачу? Дык што рабіць, да? Каго асасінейт? Хто яшчэ застаўся? Здаецца, трэба самазабойства зрабіць, бо я не бачу ніякага іншага шляха. Так, а тут што? Мент? Блин. Каго забіваць? А, вось, вось. А дзе вы былі, хлопцы? Ды ты яшчэ і касы. Follow assassinate. Менты яшчэ. Дык адкуль яны лезуць? Можна неяк хутчэй? А, вось, вось, бягуць. Адкуль яны лезуць? Мне што, застаецца тупа стаяць на месцы і чакаць, коль яны да мяне дабягуць, ці як? Эх ты, матька і бацька. Ваш Going Assassinate выглядае як Waiting Assassinate. Забей мента. Ну дык што? Ну, ментовская тачка такая даволі бронявая. Мініган так вытрывала. Дзе наступныя агенты? Не хочацца просто зноў гэтую місію пачынаць, таму што гэта ж зноў пачнецца, што яны ледзьве там рухацца будуць. Хер ведае, адкуда вылезуць. Чакаць гэта зноў. Калі сэнс місіі, здаецца, і будзе ў тым, што проста стаяць і чакаць. Так, я тут хадзіў, здаецца. Окей, ну, гоу сюды, паведзем. Толькі гэта нудотна неяк, ну. Дзе там хлапчук бегае? А гэта машына, не? А, на светлафоре.
Go and assassinate. Каго? Вось гэтага? Ці што, хто гэта рухаецца ўнутры такі? Мабыць, яго? А не, гэта мент просто. Дык каго забіваць? Ай. Задзяўбло. Я ведаю, што фейл. Так, зараз пачытаем ужо. Ой, не гэта. Load. I shot the sheriff. Ментоў позабіваць? The police force in the local city has become increasingly corrupt and dangerous to our efforts. At a meeting with the local city council, we have decided to help out. That's by the corruption. Так, ну ўжо нешта. Трэба копа некага забіць. All police officers. Усіх ментоў забіць. Вось яно што. Вось яно што. І можна збыць трошки лазераў, набыць мініганаў. І пачынаем місію. Вось. Ну, зараз усё зразумела. Я бачу ментоў. Так, вось. Вось. Хто яшчэ? Ты. А яшчэ агентура тут бегае, конечно. Ну не, агентура гэта ўжо не так страшна. Яна нас не палохае. Так, і зброю галоўнае не хаваць, і тады менты самі будуць мяне страляць. О, бягуць хлапчукі. Зброя у вас, конечно, пистолетики. Ну, такое себе. Так, отключить телеграм. Бо крышечку перешкоджує. Так, ну де менты? А зараз можна і крышечку побегать. О, знайшовся. Готовы. Так, менты, вы мои менты. Так, какую гэтая сцежка вядзе? А вось. Побегли. А ты где? Але адное, што мяне цікавіць, гэта калі адзін мент застанецца, і яго трэба будзе яшчэ дзесьці шукаць.
О. Ось там уже один. Готовы. Ось яшчэ. Блин. Крутая миссия. Завалить усіх ментов у горадзе, бо яны синдикат. Па-першае, синдикат кажа, гэта ж злачынцы. І яны даюць мне місію забіць усіх ментоў, бо ў гэтым горадзе яны даволі карумпаванымі зрабіліся. Гэта ж наколькі вялікая патрэбна быць карупцыя, каб синдикат агента посылаў, каб забіць усіх ментоў. Так, готовы, хлопец? Не? Не бачу. О! А, гэта труп міргаціць. Так, хто яшчэ застаўся? А вось бачу. Так, гэта пацучкі прыляцелі. Тітушкі, вось. Гэта тітушкі. Так, але... Дзе ўсе менты? Ось яшчэ один хлопчык. О. Давай. Добра. Ой, зараз іголку шукаць у стагне сена. Менты скончыліся. Так, а што у тебя? УЗІ? Нічога вы мне гэтым УЗІ не зробіце. Так, ну добра, зараз по ўсяму гораду скакаць і шукаць мента. Самага найэпошнейшага. А у мяне ўжо ось і наркотыкі як бы скончуюцца. І доўга бегаць я не змагу. Так, і гэта у нас што? Тут ёсць менты? А калі знайду? Не, ментоў няма. Дзе яны ўсе? Go and assassinate. Ды я змагаюся нешта. О, вось. І гэтага недастаткова. Ну, выдатна. Як і казаў, зараз па аднаму менту. А вось, здаецца, вось тут сядзеў мент. Вось гэтая кропка. Ды ўнутр, ну. Гатовы. І гэта не апошні мент быў. Выдатна.
Мянты. Не бачу. О. Так. Вот. А, гэта агентура. Зараз я до вас підійду. І гэта таксама не ўсё. Вось тут выхад. Вось ён тут знаходзіцца, ты куды? Срака нейкая. І мапу яшчэ ніяк не павялічыць. Ну што ты рабіць будзеш? А, ну і добра, ён уже ледзьве ходзіць. Так, о. Бачу кропачку. І гэта не апошні мент. А чаму індыкатара нейкага няма, як у апошніх місіях? Так, ну гэта нябожчыкі ляжаць ужо. Якая нудотная місія. Гэта проста немагчыма. Машыны таксама страляць? І што? О! Унутры, бачу. Що ти там страляєш? Виходь давай. Бо я не ўпэўнены, што гэта ўваход. Вось гэта дзверы, не? Куды ты? Так. І гэта не апошні. Бля. І што рабіць? А ты шо, голова? Водички принеси. Блять, я не могу знайти ментов. Капцы. Дома поразмовляем. Скрым скончится. У меня тут проблема, я мусоров не могу знайти. Мне забить кожного мента треба. А где яны? Где я еще не ходил? Где мяне яшчэ не было?
Гэта я памятаю. Ля... Не, гэта труп міргаціць. Тут няма. Здаецца, не бачна. Няма. Ось дзесьці сядзіць такі апошні мент і рагоча. Жорстка ты, конечно. О, мент, мент. Я що, сапраўды ў ладоні пахлоп? І гэта не апошні мент. Блять. Так, што по тачкам пачаць страляць ці як? Бля, где? Где менты? Копцы, ну. Я уже сам нават стаміўся. Ну, блядь. Можете пакуль там пайсці гарбаткі зрабіць, цікавы. Бо, ну, не ведаю. Я уже увесь город гляну. Где только не шкаф. О, так, а это что у нас? Нічога. Дзе апошні мент застаўся? Нябожчык, нябожчык. Мо яшчэ і жыхароў усіх забіць, не? Чаму тут ніяк у GTA? О! Здравствуйте. Mission complete.
Здаецца, гэта самая нудотная місія, якая тут толькі ёсць. Спадзяюся, так, каб больш ніякай такой увогуле не было падобнай. Бо гэта пиздец нейкі адбываўся. Яшчэ радар не паказвае, куды ісці, каго шукаць. Бля. Срака. Так, ну што? Юкон зноў захапіць. Пакуль так. Personnel acquisition. Исход must persuade. Ля. Ну, добра, што рабіць. Зноўку гэтай місіі праходзіць. Reload. Не, чакайце. Reload. Да. Ой, бле. Не то я зрабіў. Вось. Reload. Таксама reload. Так. Па вынаходніцтвам нічога няма. Нічога няма. Так, ну, захоўваемся, ідзем пратэсты падаўляць. Так, і там кагосьці. Your squad must persuade miss. Ну, паляцелі. Сквад. Один хлопец бегае. Сквад. Так, а хлопцы? Агентурныя хлопцы, вось, стаять, чакаюць. Мне куды? Хто там такі? Што адбываецца? Што гэта было? Ой, гэта я трапіў, так трапіў. Так. Лепш наперад не лезьце. Окей, зразумела. О, вось. А, гэта нічога і не зробіць, ён там і будзе бегаць, так. Так, где лепш какая-то? Почекайте, да что вы все тут? Где? Кто? Что отбывается? Натоўпам. Ой, яны ж адзін аднаго страляюць.
Я ўжо нават і не памятаю, як я тую місію праходзіў. Што я зрабіў? Так, трэба дзесьці стаяць. Так, а што ў нас по персюэйду? Мянта нейкага завербаваць, не? Вось так. Жывы шчыт, каб быў. Іх усё роўна ўсіх заб'юць. Так, ну пачынаем. Ты стой, ты на адным месцы ўжо. Не ідзі туды. Там цябе заб'юць. Я не магу цярпець. Аля, якая масакра. Лепшая жонка на свеце просто. Вось гэта падгон. Так, дзяцей ад экранаў прыбярыце. Вашее здароўе. А, безалкагольна, ну нічога. Таксама добра. Можаце дзяцей зноў зваць да экранаў. Так. Дзе знайсці бяспечны куток, як гэта ўсё выцерпець? Цяжка. Куды ты ляціш? Мент, чакай, чакай. Чаму ён не персюэйдзіцца? Мо сюды пайсці? І стаяць тут, чакаць? Вось, лепш так зрабіць. О, а вось і хлапцы бягуць. Хто там узорвецца зараз? Воу. Прыгожа. Да нет, не зараз. Пачакайце, дайце ў будынак схавацца. Нормально схавацца. Что адбываецца? Не-не-не, тупы, які тупы. І кіраванне тупое просто. Все, скончыліся. Яшчэ адзін застаўся. Так, вось я не разумею, вось гэта што робіць. Спортсмен, здаецца. Бро, are you okay? Цікавы хлопец, канешне. Так, што па хлапцам? Вось яшчэ бягуць.
Так. Зараз усё? М. М. Сколькі гэты кругі наразае. Так, добра. Здаецца, зараз можна ўжо нешта рабіць. О, у мяне яшчэ і мой мент выжыў. Добра. Наркотыкі ўжываем і пабеглі. А куды? Гэта яна? Evacuate. Яна. Ты ледзьве ходзіш. Ах. Але здаецца, гэта ўжо будзе mission complete. Не, ты сюды, сюды. Вось. Не згубіся толькі. На шляху. Чакаем. Куды ты? Ну, давай, mission complete. Mission completed. Так, добра. І тут адразу, што у нас? Unhappy. Робім 5%. Ці Грузію зробім? Вось, 1%. Добра. Нічога не здарыцца. Так, ну што, Аўстралія, Афрыка ці з Амерыкі пачаць? А давайте Каліфорнія. Мне Каліфорнія падабаецца. Ніводнага разу там не быў. Але гэтыя каліфарнійскія вайбы, Вайс-Сіці і ўсё гэтак далей. Так, захавалі. Brief. Personnel acquisition. To persuade. Ну, знову починається persuade. Мне больш падабаюцца місіі, дзе забіваць агентаў трэба. І калі іх там да халеры прэць на цябе. Ну, ці цікавыя місіі, як у апошнім стрыме было, там у турму трэба было залезть. Вось. Ці там у форт нейкі таксама трапіць, пазнішчаць адну за адной машынай. Вось такія цікавыя былі. Так. Так, захоўваем зноў. Так, пачакайце. Угу. Begin mission. І пачынаем экспансію на Амерыку. А яшчэ паглядзім, якой моцы тут тутэйшыя агенты. Таксама з пісталецікамі ці з чым яшчэ яны там. І такія больш добра ўзброеныя.
Ментоў колькі, нічога сабе. Так, а там хто ідзе? Момент. Загубіўся. Дзе я? Вось я. Што, агентуры не будзе? Так, давайте крышачку хутчэй гэта зробім. Будем ляцець як шалёныя. Так, а як мне сюды трапіць? Ніяк? Так, штось я не разумею. А, ну калі яны ледзь ходзяць, то гэта так сабе. Ніякай пагрозы не будзе. Уваход дзе? Скажыце толькі. Ай. Нічога сур'ёзнага. Мініган. Моя павага. З пістіка нейкі пукалка. Вось. Лазер? Лазер? Сапраўды лазер. Мусара з лазерамі. Гэта нічога сабе. Так чакайце, я туды падбяру гэты лазер. І потым... Ну і буду ім карыстацца. Хто страляе? Я не бачу. А. Так, лазер узялі. Long range, long range. Пачакайце, ці ёсць яшчэ? О, хлопцы, вы пакуль прыйдзеце. Вось там яшчэ. Ну добра, давайте так. Я вас пачакаю, добра. Не-не-не-не-не, не сюды, не сюды. Абыходзіць трэба нормально. Ой, колькі іх. Ланцужок які. А, гэта цябе персуедзіць? Ледзьве не застрэліў. Так, ну зараз ужо такое сабе, бо калі па мне пачнуць страляць, то гэтага хлопца і забіць можна. Ну вось, напрыклад, ідзе ўжо. Калі вы ўжо памрэце. Колькі можна? Нічога сабе, нават з лазера не дохне. Пу-пу-пу, пу-пу-пу, давайте лепш так. Бо не хачу гэтую місію губляць. Ой, не тое, не то, а не тое. А там хто коўзаецца? Ці гэта ўнутры?
Ой, шить. Ти як черепаха просто. І подихоть уже. Ще й мент. Так, на мента до холери, зброю прибрав і усё. Але там бегали хлопцы. Их так было доволі до холери. Так, добре, починаємо евакуацію. Бо так стоять і чекати нечто вже не хочеться. По крысе... Что? Где? Нечто отбылося. Окей. Не-не-не-не-не, хлопец. Ты со мной, ты со мной. Ось. Ось гэта чорненькі такі з іракезам. Хлопец. Прытанне, калі будзе гульня Ninja Turtles 8 біт. Ну так, да. Здаецца, пасля Чіпа і Дейла. І пасля этих DuckTales другая частка. Так, куды ты полететь? Опа-па! А гэта хто такія? Хто гэта, блядь, такія? Адкуль? Mission failed, сука! Бля. Колькі часу згублена, вось гэта больш вымарожвае. Ацэпт, паляцелі. Так, зноў паскараемся. Кто уже стреляет? Так, і хлопца вось гэтага не забіць. І гэтага з лазером. Перш за ўсё. Вось гэты з лазером. Ай, спаліў. І лазера не будзе. Бля. Забіў. Не таго, каго трэба. Ой. Так, зноў хутенькімі робімся і бяжым. Чаго ты чакаеш? А другі дзе?
Нормально так лазер лупцуе. Толькі зняў здароўе. Так. А, жывы. Добра. Да хто там яшчэ куляе? Вось гэта галоўнае, каб не забілі. А што калі я пайду і пачакаю усіх хлапцоў вось тут? Так, досыць бегаць ужо. Так, где там? Вось. Дзе яшчэ? Пачакаю агентуру, дарэчы. Дзесьці тут, каб ён яшчэ клікаўся. Вось. Так, і там небяспечна. Зразумела. Вось гэтая кропка трохі напружвае. Здаецца, а вось. Ён сам падыдзе. Я заперсуедзіць магу цябе, не? Не магу. Яшчэ адзін. Так, калі ўжо скончыцеся вы ўсе? Так, вось яшчэ бягуць, о, 3. Так, хлапец наш вось сюды, чакай іх. А тут мент. А, не. Незручненько. Так. Зноў шукаем, хто застаўся. Менты. Так, агентаў няма. Так, гэта таксама менты, гэта нормально. Так, вось, а не. Ну, ўсё здаецца. Так, зараз можна ўжо бегчы. Персуедзім нашага Афэлка. Дзе ён там? А, ён жа бегаць не можа. Добра. І пойдзем. І, канешне, зараз вылезе нейкі агент і заб'е майго хлапчука. Вось гэта ўжо будзе, ну, проста. О, а я магу... А можна ў машыну, не? У GTA пагуляцца. Перад ментоў пастраляў у машыну і быццам нічога. Так. Сюды. Куды яшчэ? Мабыць, сюды.
Поехали. А, здається, машина сапраўды патрэбна. Дзе? Бо выязджаць трэба за браму. Вось дзесьці сюды. Мяркую. Так. Добра. Так, почекайте, что там у нас тут? Контент. Да колькі можна? Ну, 0. Галоўнае, каб шчаслівы толькі былі. Так, захоўваем сюды спачатку. Так, і працягваем экспансію Амерыкі. ЗША. Так, что здесь? Old Макдоналд. Так само Persuade. After his voice are being held against their will in item is to disrupt the enemy activity whilst at the same time rescuing our friend and his wife. You will need to persuade boss. А. Ну, нечто такое. Окей. Reload. И reload. Заховать. Так, почекайте. Угу. Сёння, здаецца, буду без перапынкаў гуляцца. Каб не марнаваць часу. Так, ну, але, здаецца, за сённяшні стрым не скончым гульню. На жаль, на жаль. Але ўжо не так шмат засталося. Где я? Destroy car. О, гэта военные. Яны агрэсіўныя. Они персуэдзяцца? Цікавостка. Але жывуць яны нядоўга. УЗІ. Што супраць мяне вашыя УЗІ? Так, ну хто там? Не? Каб ніхто не перашкаджаў на маім шляху. Колькі вас? Што вы мне зробіце? Mission failed? Я што, кагосьці не таго забіў?
Ех. Так, ну тут зрозуміло. Добре. А хто там помер? Я когось застрелив? Ні, я там бачу, 2 цивіла було. Такі маленькі кропочки. Дай подвести до тебя. Так, з лазера стрелять почнеш. Самостойно. Ті. Ну. Так, починай. Коси, які коси, просто. Жах, які коси. Так, добре. Пойдем. По машине. Что, не? Ось гэтая машина. Я не хочу гублять патроны на миниган. Их там не так ужо і шмат, а вось гэты вагнемёт, ён такі ўвогуле. А, і гэтую машину таксама. А ты адкуль? Вось. Добра, так, там я бачу яшчэ хтосьці ёсць. Так, усё. Persuade. А, зразумеў. Так. Я выпадкова забіў таго, каго мне трэба было завербаваць. Вось. Тут 2 такія маленечкія кропачкі будуць. І я іх застрэлю. Падыходзь ты ўжо. Ух. Вось. 2 кропачкі маленечкія. І гэта мае хлапчукі. Так, ну і мне здаецца, я на сваім шляху ўсіх пазабіваў. І таму ўжо будзе даволі бяспечна зараз ісці. Так, чакаем. Вось сюды зараз. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, гэта што было? Амаль Мішенфелд. Быццам ледзь не атрымалася.
мініган у руках узяв. Все, больше нікого няма. Так, а жанчына дзе? Яе забілі? А, вось. Ну і дзе ты там ходзіш? Куды эвакуявацца-то? Не зусім разумею. Таксама ў машыну, мне здаецца. Не? Так, давай пакуль ты хутенька пабяжыш сюды. І паглядзіш, каб нікога больш не было. Так, ну бяспечна. Так, а стоп. Адзін не магу. Добра, гэтых додзікаў чакаць прыйдзецца. А дзе додзікі мае? А вось яны. Так, не сюды, не сюды. Военных яшчэ завербаваў. Ну все, гэта ўжо відавочна mission complete. Так, сюды, здаецца. Всё, mission complete. А якія ўвогуле планы на наступную гульню? Я сам пацеў на першы папілус на мішцы. Ну я не тое, каб стрыміць збіраўся. Зноў я ў апошнім стрыме ўжо казаў, што я больш блогер, чым стрымер. Стрыміць мне не настолькі цікава. Гэта патрэбна шмат часу для гэтага, планы нейкія мяняць. Там яшчэ адмяняць іншыя планы, каб пастрыміць. Гэта мне не зусім зручна і ну такое сабе. Вось я не буду вось амаль стрыміць. Здаецца, мабыць, ну такія выпадковыя стрымы рабіць буду. А не такія, каб ну там кожны тыдзень ці праз 2 тыдня, не ведаю. Шмат у чаго хочацца пагуляцца. Hero Quest другі, напрыклад. Ой, даволі клёвы. А, я ж гэту мегаламанію. Ось так вспомніў. Мегаламанію хацеў пагуляцца. Але ну каб ну, стрыміць кожную гульню, у якую я збіраюся гуляцца на Амігі, ну гэта такое. Бо я яшчэ люблю ў гульнях патупіць, там палазіць туды-сюды. Такія даволі нудотныя моманты парабіць, а мне гэта здаецца не настолькі стрімерская тэма. Верагодна, мой гэта как его, як бы так сказаць, мой стыль гуляння, здаецца, не ўсім будзе падабацца. Так, Assassination. Персуэйдинга нет. Ну, вось добра. Так, Reload. О, уже лям. Reload.
Крыло, крыло. И тебе, и тебе, и тебе. Опс, не захаваў праграму. Ну як захаваў, канешне. Ух, колькі у вас тут хлапцоў бегае. Нічога сабе ваншотики якія. Так, брыв. Вось, захоўваюся адразу пасля сканчэння місіі. Ой, што я зрабіў? І пасля... Дзе ён наш мініган? Вось. І перад пачаткам новай місіі, каб такіх вось момантаў пазбавіцца. Каб не рабіць вось гэты рэлоды пастаянна. Вось зараз сейф. Перад пачаткам місіі. Так, пачынаем і адразу дзесьці хавацца. А дзе тут схавацца? Ой, не-не-не-не-не-не-не-не. Тікай, тікай, тікай. І ты мент. Ще один. Ось, ось. Ось тут буду ховатися. Тут я сказав ховатися тут. Куди? Ось. Що відбувається? Шорстка. Так, ну... Моцные хлопчуки, конечно. Так, кольки... Вогнемет нават скончыўся. Шалеть. Усё? Больш не будзе нікога? Блин, ну, конечно, калі да халеры агентаў з мініганамі. Ну, гэта цяжкаватенька. Так, здаецца, скончыліся. Ось, мне нешта падказвае, што вось гэтыя хлапцы стаяць... Куды? Ледзь не прабачыў. Ось гэта было б, канешне, забойства дык забойства.
Своечасова на мапу паглядзеў. Ну і вось зараз здаецца ўсё. Так, дзе ты там? Хавай гэта. І накіроўваемся. І што ты страляеш тут? Так, а збоку нельга прайсці? Ну і халера з вами. Я праз дзірачку. О, падрыхтаваліся ўжо. І што мне вашыя гэтыя калашы? Так, дзе ты там? Усё, вось. Такое добра. А, прess space. Ну, я ж націскаю на space. Выдатненько. Яшчэ одна місія. Так, колькі там? О, ўжо 2 гадзіны амаль. Так, на. То гэта New England. Personnel acquisition. Your squad will be dropped into the center of the city and you must... А, зноў persuade. Зразумела. А, якой? Чекайте. Бриф, accept і ось. Reload зрабіць і яшчэ reload. І зараз уже можна захоўваць прагрэс. Перад пачаткам місіі. Так, ну що, починаємо. Так, persuade. Спочатку, як і завжди, чекаємо хлопців. Які, конечно, на нас побягуть у першую чергу. І будемо ад іх адстрэльвацца. Та куди? Ну ось. Што гэта было? Як працэсор нават не вывозіць на акселератары. Ну, ці не працэсор. Мне здаецца, другія чипы. Так, ну зразумела там што. Так, побегли. Ось і чекаем тут. О, ну нормально, здається. Але яким ланцужочками йдуть. Забивать мені. Як? Ну, жорстко. Але ми не такое бачили. Так, знову побігли. І чекаємо усіх. Ось.
Хуткасць збаўляем. Стымулятараў. Каго яны лупяць, не разумею. Там другі агент быў ці што? Так, о. Добрая кропка. Выдатна. Так, що... Вось, іншыя хлопцы. А чаму яны так ледзьве ходзяць? Гэта ж... Колькі часу спатрэбіцца, пакуль яны ўсе дачапаюць да мяне. А, вось яшчэ. Так, і нешта падказвае, што вось тут зараз ужо не так бяспечна стаяць. Унутр, вось зараз увогуле выдатна. Вось гэтых? А хто першы прыйдзе? Так, на мапе пакуль яшчэ нікога не бачна, паспеем змяніць ракурс. Ну вось, гэтыя дзве суполкі, здаецца, агентаў. І больш нікога ўжо няма. Заб'ем іх усіх, і пасля ўжо можна будзе персуэйдингам займацца. Але пакуль яны прыйдуць. Дзе вы? Не бачу. А дзе я іх бачу? А вось, адны падыходзяць. Ну, паўгадзінкі пачакаць іх ёсць. А вось! Эй! Эй, як? Ачмурыць, конечно. Так, добра, лёгка не будзе, гэта я ўжо зразумеў. Але памылкі заўважыў. Не тое, каб сюды. Так, ну суполка з мініганамі гэта жорстка. Але мне здаецца, у нас атрымаецца. Галоўны мой вораг гэта кіраванне ў гульні. Бо кіраванне тут, ну, слабое. Да халера вас за ногу. Ну вось апошні раз, ну не той, каб апошні раз. У той раз, калі я там месца знайшоў добрае, там было даволі зручна стаяць, але зараз ён чамусьці не хоча туды пайсці. Не можа так стаць, як было. Вось неяк за гэты куток схаваўся, ну не так. Ды што ты робіш? Ай. О, а нет. Вось гэтага, здаецца, павінна хапіць.
Чекаю вас. Ну что не так? То працуе, то не працуе. М. Не здаемся. Так, 3. Тут, мабуть, 4 було. Так. Зноў. Нешта намагаемся рабіць. Вось! Зараз было. Так, ну. Зараз павінна спрацаваць. Вось што ён робіць? Чаму ён у бок ідзе? Гэта аўтааім ці як? На халеру мне патрэбен у гэтай сітуацыі. Блядь, у гульні як і плюсаў, так і мінусаў, канешне, хапае. Хола, аміга. Вітаначкі. Рюкенгер. Блять, як тут выжыць і не здохнуць? Вось, ну, куды-небудзь. Вось. Вось. Няўжо? А няўжо? Нормально, делишки, нормально. Выносят в этой игре. Так. Ну неяк ты. Ну. Куды ты идешь? Да блять. Нет, не. А зараз куды пайшоў? Так, ну пакуль там гэтыя суполачкі да мяне падыходзяць, у мяне ёсць час, каб пазмагацца з кіраваннем у гульне. Бо гэта самы галоўны вораг тут, а не варожая агентура ці хто яшчэ. Ці вайскоўцы, ці менты. Нет, так не атрымаецца. Так, там яны мяне таксама прастрэляць. А калі падысці? Не. О, срака. Вось. Ну не тое кап. Кіраванне. Самы галоўны вораг гэта кіраванне. Так, ну добра, так, калі ў нас ужо
2 гадзіны. То вось, добра, гэтая місія апошняя. Калі трымаецца, пройдзем. Ну, здаецца, трымаецца. Вось, скончым гэтую місію і ўсё, і скончым стрым таксама. Блин. Яны ваншотяць, яны літаральна ваншотяць просто. Немагчыма, просто немагчыма. У меня уже руки аўтаматычна клацаюць куды трэба. О, вось тут добрая пазіцыя. Чакай, не сюда. Вось так. Добра, так. А тых хлапцоў чакаем. Ну не сюды, ну блядь, ну. Сучий. Ось на халеры ён туды пайшоў. Я сюды тыкаў. На мігі. Все так. О! Ну і що зробіць? Чакаем тут. Мне здаецца, не тое, каб атрымаецца, але ну што рабіць? Дзе яны там ідуць, хлопцы? Цяжка, цяжка. А дзе яшчэ можна схавацца? Каб такую больш зручную пазіцыю выбраць. Незразумела. Яшчэ як можа по РГБ подключаться? Ой, блин. По-белорусски переключаюсь. Да, может, конечно, переключаться. Прям без лишних модификаций. В чем ее тоже крутость есть. Есть. Так, где? Авось. Падыходзяць. Один толькі? А што здарылася? Так, ну, так, мабыць, лепш, калі яны па аднаму падыходзіць будуць. А, ну добра тады. Я просто, кто по-расейску піша, я отказываю по-расейску. Ну, в основном все по-белоруску. О! Другая хваля пройдена. Апошняя третья засталася. Чакаем. Только я не разумею, адкуль яны падысці павінны. Дзесьці там яны ішлі, я іх бачу, ці не. Там 3 суполачкі было. Калі я не... А вось ідуць. А вось яны падыйдуць дзесьці адсюль.
Ну, таму іх тут пачакаць лепш. Ці не? О. Гэта будзе не хутка. Так. Але 2 хвалі вытрымаў. Ну, такая. Не самая вялікая. Вось гэта... А яны ўвогуле да мяне будуць падыходзіць? Ці не? А то штосьці яны робяць такое. Туды-сюды ходзяць. О, па-па-па. Ой, срака, срака. Мне гамон. Мне гамон. Ці не? Ці не? О, як. Не кепска. Апошні застаўся. Ну, нейкім цудам. Нейкім цудам я жывы. Так, вось там хлапцы засталіся, якія, мне здаецца, не тое, каб зацікаўлены. Мабыць, у мяне тады зараз ёсць час, каб... Ну, чаго чакаць? Вось сапраўды, чаго чакаць? Паляцелі. Мабыць, зараз хуценька атрымаецца, што? Галоўнае ж вербоўку зрабіць. Так, вось, там унутры ён сядзіць. Не, не вы, не вы. Да ну чаму так не трэба шмат? Persuade. Яшчэ застаўся хтосьці. А вось унутры тут сядзіць. Куды ты бегаеш? Яшчэ персуэйд? Так, слотаў не хопіць на вербоўку. Ой, вось да гэтых хлапцоў бегчы. Ну, канешне. А вось і яны ўжо падыходзяць, я бачу. І мне гамон. Зноў такі. Мне гамон, мне гамон. Тралала, тралала. Ладненько, пайду аддыхаць, хорошего стрыма. Дзякуй, але яго ўжо скончваць трэба. Так, толькі 2 гадзіны 15 хвілін. Ну, яшчэ 15 хвіліначак. Бля, стаміўся сапраўды. Місія цяжкая. Так, лазер продаем. Каб прыгожа было, зараблю просто. Флеймер. Мініганы. Ну, дастаткова. Захаваем.
Вось. І пачынаем. Спадзяюся, у гэты раз усё атрымаецца. Так, спачатку сюды падысці. Вось, добрая пазіцыя. Так, а гэта што? Кава. Такое сабе. Не атрымалася. Эксперымент. Так, вось зараз зручненька стаем. Каго вы страляеце? Выдатненько. Пойдем далей. Напрыклад, сюды. А дзе там тая агентура была? А, вось, ой-ой-ой-ой. Сюды. Не-не-не-не-не. Да куды пайшоў? Вось так. Вось так. Угу. Так, шукаем астатніх. Хутенька бегаем туды-сюды. Не-не-не-не-не-не-не. Так, выдатна. Вось, вось так добра, так мне падабаецца. Вагнямёт, ну просто лепшы. Усё, тактыка знойдзена. Усім срака зараз будзе. Хуткія ногі, як кажуць. Ну, вы зразумелі. Так. Хлапцы, вы там як? Падыдзеце? Ці не? Ну? Мне трошечки жахліва. Де, хто, де, не бачу. Закарэў, не. Я не бачу, хто. І адкуль. Так, ну, тактыку знайшоў. Гэта галоўнае. Але нават амішка з акселератарам не вывозіць проста. А як яно
на звычайным дэфолтным абсталяванні будзе працаваць. Але мне здаецца, гэта не ў працэсары справа. Здаецца, гэта Агнус. Сапрацэсар такі. І 2 мегабайта памяці максімальных, якімі яшчэ відюха карыстаецца і ўсё астатняе. Ну як відюха, не тое каб відюха. Ось, гэта не трэба. Я не вывожу. Чаму? Якая місія? Але ўжо лепш атрымоўвацца пачало. Атрымоўваецца ўжо лепш. Я сказаў. Кудой? Не-не. Хлопцы, давайте не гэта. Куды пайшоў, халера дурная? Не тое, як я жадаў, каб гэта адбылося. Але ну ок. А ці змагу я дастрэліць да іх? Насамрэч магу, але гэта не тое, каб зручна. Не, што? Ну што, атрымалася? Ага. Вось гэта яшчэ. Ну, амаль. Ты пайшоў. Так, і глядзім на мапу. На мапу. Нет. Уф. Неяк атрымалася. Сам ледзь не трапіў у пастку. Так, што там за хлапец такі я бачу? І гэта быў я. А, чакайце, міргаціць. Не міргаціць. Ну тады гэта агент. Так. Угу. Пайшлі чакаць астатніх. Дзесьці у нас тут была бойка. Ці не? Дзе я там не змог вывести? Напружены момент. Так, зараз возьмем так, зробім. Путенька сюди. І што? І вось неяк так. Заваліў! Заваліў! Гэта ўсе?
Што, няўжо? Атрымалася? Так, мініган. Ну, что могу сказать? Так, мне без акселерации 3,5 FPS. Ну, не трэба самыя такія цяжкія гульні уключаць. Ну, канешне, так сабе парада, але намагайся гульні там да 91-го года уключаць. Увогуле усе гульні на Амігу аптымізаваны для гульні на Amiga 500. Ну, ці ты нешта не так робіш, я не ведаю. Ну, сіндикат, вядома, гэта яна такая грузная даволі. Яна важыць. Так, ну мне здаецца, я ўсіх агентаў пабіў тут. Усё, тады персуэдзінгам займаемся. Можна зброю схаваць, каб нікаго не палохаць. Так, что у тебя? Миниган? Ну, конечно. Так. Крышачку хутчэй бегай. Ой, мне здаецца, ўсё. У нас амаль атрымалася. Бо миссия яшчэ не скончана. Так, давай унутр и персуэйд рабі. Унутр. Ну, пайшоў. Так гэта робіцца. Так, у мяне то я менавіта пра сіндыкат. Ну сіндыкат, так. Ты глядзі, колькі тут вось спрайты. Людзей колькі ходзіць, кожным трэба кіраваць. Нейкі інтэлект штучны. Ось, ну і таму гульня цяжкая даволі. Ну, не ў плане геймплею, а ў плане рэсурсаў. Ось, тым больш сам бачыш, як у некаторых момантах нават акселерацыя 30 мегабайтаў, мегагерцаў, тупы. Ось 30 мегагерцаў, але ледзьве варушылася у некаторыя моманты. Так, заперсуэйдзілі. І застаўся апошні. Ці не апошні. Так, хто там застаўся? І трэба скончваць ужо гульню. Яшчэ і камера зараз павінна сесці. Ось, ну, я казаў, што у цябе Amiga 600, а на Amiga 600 даволі танныя акселератары ёсць. Не больш, ну, гэты Фурія 300, ці як ён там завецца, не памятаю. Фурыя. Вось, і гэта добры акселератор. Так, штось не бачу. Mission complete. Press space. Скончыў! Є! Адразу захоўваемся.
Вось. Фурыю замовіў. Вось у параўнанні з астатнімі акселератарамі, што на 500-ю амігу, ну 1200 там увогуле акселератор каштуе як сама аміга 1200, которая ось і таму зноў чаму мне падабаецца аміга 600, тому што яна такая больш грамадзянская ці як яшчэ сказаць. Вось, бо даволі танна там гэты цвёрды дыск можна ўсунуць, акселератор даволі танны, ну і гэта ESC Enchains чip, что-то там не памятаю ўжо, System, да, здаецца Enchains Chip System. Вось чипсет больш прасунуты такі, таму чаму не. Самая лепшая мадэль, мне здаецца, до AGA графікі. Вось і што, ну місію скончылі. Дзякуй усім, хто прысутнічаў. Ужо язык не варушыцца. Дзякуй усім, хто прысутнічаў на гэтым стрыме. Дзякуй вялікі. Чакаю вас праз тыдзень зноў у той жа час на тым жа месцы, калі форс-мажораў, канешне, нейкіх не з'явіцца. Вось і таму ўсё. Здаецца, стрым можна скончваць. Усім велізарны дзякуй. Да пабачэння.